што яна падабаецца? Падабаецца сваёй прыродай, так, якая мне падаецца найлепшай, так, сярод навакольных народаў, так, найлепшая асабліва тым, дзе яна яшчэ захоўвае сваю такую першасную чысціню, першазданасць такую, так, натуральнасць. І наскільки я разумею, вось якраз гэта сёння найбольш запатрабавана ў свеце, зварот да такіх першых чыстых, незабруджаных асноў. Падабаецца людзьмі. Канешне, у нас ёсць свае недахопы, але ж людзі у нас, хаця такія стрыманыя, так, можа быць, не надта такія размашыстыя, як іншыя суседзі нашы. Але ў іх ёсць такая цвярозая, жыццёвая думка, так, заўсёды, ёсць свае меркаванні ў большасці. Вось, яны абапіраюцца на такі здаровы сэнс. Мне гэта падабаецца, так, што іх гэта ёсць, гэта застаецца. Вось, падабаецца беларускі гумар. Можа быць, ён не такі бачны, як у іншых народаў. Ну, мне падаецца, што мы тут блізкія да скандынаваў, да англічан нават, так, ён такі гумар не зусім можа быць адкрыты з падтэкстамі. Падабаецца ў Беларусі нашая страва, так, бо мы з ёй нарадзіліся, і мне яна лепей ідзе, чым усе астатнія, так. Я не разумею гэтай моды на японскую кухню, там яшчэ на якую, так, бо нашая страва лічу самая смачная. Пытанне быццам простае, але як да яго прыгледзіцца, складанае. Гэта як у жыцці чалавека, якая падзея вось найбольш важная? Нараджэнне альбо, напрыклад, нейкае атрыманне кваліфікацыі альбо шлюб, так? Вось што для кожнага чалавека найбольш важнае? Так і ў жыцці народа шмат падзеяў, якія можна залічыць самымі важнымі. Я думаю, што ў жыцці Беларусі ўсё ж такі самым важным, можа быць, трэба лічыць падзею, да якой яна ішла больш за 1000 год. Так, вось, ад крок за кроком, так, ад перамогі да паражэння, ад паражэння да перамогі. Гэта падзея верасня 91-го года, калі у нас з'явілася Рэспубліка Беларусі ўжо вось у такім нашым канчатковым выглядзе, як самастойная дзяржава, якая сама сябе назвала, якая прызнана ўсімі народамі, так, якая вядзе ўласную палітыку, мае ўласны погляд на свет, так, і я думаю, што гэта ўсё ж такі самая важная падзея, так. У нас ёсць свой дом, у якім мы жывем, які мы самі неяк уладкоўваем, вызначаем правіла гульні ў гэтым доме, так, жывем сваім правай і сваёй сілай. Думаю, вось гэта самая важная падзея. Хаця, безумоўна, можна назваць шэраг важных, вядомых і, можа быць, не зусім вядомых падзеў, якія могуць падацца не менш значнымі. Але я думаю, што вось вынікам іх ўсё ж такі становіцца тое, што мы жывём ва ўласнай хаце, так, нікому не кланяемся, вось, сваім розумам, так, сваім хлебам. Гэта важна. Далёка не ўсе народы на зямлі гэтага маюць.